Кніга паўторанага закону, раздзел 17. Не складай у ахвяру Господу Богу твайму авечку і вала, на якіх ёсць пляма або якая-небудзь загана, бо брыдзецца гэтым Господ, Бог твой. Калі знойдуцца ў асяроддзі тваім унутры адной з брам тваіх, якія дасць табе Господ Бог твой мужчына або жанчына, якія зробяць тое, што ліхім будзе перад Господам Богам тваім, і пераступяць запавет яго, і пойдуць служыць чужым багам, і будуць пакланяцца ім, ці сонцу, ці месяцу, ці ўсяму войску нябеснаму, чаго я не загадаў, і аб гэтым паведамяць табе, то выслухай і старанна даследуй справу. І калі выявіш, што гэта праўда, што такая брыдота здарылася ў Ізраілі, завядзі таго мужчыну або жанчыну, якія дапусціліся гэтай надзвычай злачыннай справы, да брамы горада твайго і укамянуй. Паводле слоў 2 або 3 сведкаў хай загіне той, хто мае быць забіты. Ніхто не можа быць пакараны смерцю па словах аднаго сведкі. Рука сведкаў будзе першай, каб забіць яго, а потым хай уздымецца рука ўсяго народа, каб ты выдаліў ліха з асяроддзя твайго. Калі ўнутры брам тваіх ты ўбачыш, што ў судовых справах цяжка адзначна рассудзіць паміж крывёю і крывёю, спрэчкай і спрэчкай, бойкай і бойкай, то ўстань і ідзі на месца, якое выбера Господ, Бог твой, і прыйдзе да святароў з роду левіцкага і да суддзі, які будзе ў гэтыя дні чыніць суд, і спытайся ў іх, і яны скажуць табе рашэнне наконт прысуду. І зрабі, як яны скажуць табе з месца, якое выбраў Господ, і будзь пільны, каб выканаць так, як яны навучаць цябе, паводле загадаў, які яны загадаюць, і паводле рашэння, якое табе скажуць. Не адхіляйся ані ўправа, ані ўлева. Хто з пыхлівасці не хацеў бы паслухаць волі святара, які ў той час спаўняе службу Господу Богу твайму, або рашэнне суддзі, будзе пакараны смерцю той чалавек, каб ты выдаліў ліха з Ізраіля. А ўвесь народ, чуючы гэта, хай баіцца, каб ніхто больш не раздуваўся ад пыхі. Калі ты прыйдзеш у зямлю, якую дасць табе Господ Бог твой, і завалодаеш ёю, і абжывешся на ёй, і скажаш: «Пастаўлю я над сабою цара, як маюць усе народы вакол нас». Таго толькі паставіш над сабой царом, каго Господ Бог твой выбера пасярод братоў тваіх. Не зможаш ты зрабіць царом чалавека другога народа, які не ёсць тваім братам. Толькі хай не набывае ён сабе многа коней і не вяртае народ у Егіпет, каб павялічыць колькасць коней. Тым больш, што Господ загадаў вам, каб ніколі больш гэтую дарогу не вярталіся. Хай не будзе ён мець мноства жонак, каб не адхілялася сэрца яго, ды вялікай колькасці срэбра і золата. Калі сядзе ён на пасадзе царства свайго, няхай спіша сабе са скрутка асобнік гэтага закону, узяўшы яго ў святароў з пакалення левіцкага, і мае яго пры сабе і чытае яго праз усе дні жыцця свайго, каб навучыўся шанаваць Господа, Бога свайго, і захоўваць словы гэтага закону, і гэтыя прыказанні, ды тое, што загадана ў законе. Хай не ўздымаецца сэрца яго да пыхі над братамі сваімі, хай не ўхіляецца ён ад загадаў ані ўправа, ані ўлева, каб доўга цараваў сам і дзеці яго пасярод Ізраіля.